Працаваць на вынік, не забывацца на якасць – вось асноўная задача аграрыяў падчас кормаўборачнай кампаніі. На сёння ўсе гаспадаркі Магілёўскай вобласці скасілі амаль палову плошчаў. Да параўнання, па інфармацыі аблсельгасхатчу, летась у аналагічны перыяд гэтая лічба складала толькі 16%. Зараз без малага 103 тысячы гектараў шматгадовых траў скушаны гаспадаркамі Магілёўскай вобласці. Як паведамілі спецыялісты аблсельгасхатчу, гэта 47% ад задання першага ўкоса. Кожны дзень гэты паказчык магілёўскія гаспадаркі павялічваюць у сярэднім на 5-6%.